Іх вядуць па жытняй сцяжынцы, чатырох пад канвоем з дому, 14 старэйшай дзяўчынцы, 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі ў падвал халодны гоняць цётку, сестру Бедая. А Бедай — гэта бацька іх родны, бацька родны, мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягодай, па ўсіх былых сельсаветах клеіць новы загад суровы. Са слупоў, са сцен, аканіцаў пагражаюць Бедаю загадаў. Павінен тут скарыцца, з'явіцца, зацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на Мінаевай хаце і клеці. Они з'явяцца, будуць расстрэляны заўтра заложнікі дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці Бедая. З імі цётка іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць, маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за кратаў, за якімі і сонца, і неба? А ці скора нас вызваліць татка? Скора. Цётка гаворыць малому: татка прыйдзе, і ўсім нам дзіцятка волю дасць, і мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, засні, суцяшае жанчына у чаканні смяротнага часу. Цётка дзецям, уклаўшы малого, кажа праўду пра лёс іх суровы. Вы нічога яму не кажыце, навучае дзяцей Міная. Сын у сне гаворыць аб жыце, па якому пойдзе дадому. У асторожнай, трывожнай цішы сняцца краты меншаму сыну. Тут і мокрыя сцены, і мышы. Тата, татка, забыў нас, пакінуў. Спі, засні, суцяшае кабета. Спі, сынок, не твоя гэта справа. Спі, наш татка не вернется. Да гэта ён не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонца ўзыходзіць. Заспявалі жаўраткі ў полі. Іх салдат выводзіць за краты, хлопчык рад і сонцу, і волі. Іх салдат да сцяны прыстаўляе, цэліць кат у льняныя галовы. Пачынае сына Бедая. Стрэл упаў хлапчук трохгадовы. Кат ізноў пісталет уздзімае, на сцяне заложнікаў цені. Вот і ўсё. Перад бацькам Бедаем станьце ўсе бацькі на калені.